Чатыры гадзіны застаюцца да пачатку новага года. 2021 быў няпросты ва ўсіх сэнсах. І цягам апошняга тыдня мы падводзілі ягоныя вынікі ў нашых эфірах. А таму сёння будуць амаль выключна добрыя навіны. Наступную гадзіну ў студыі Белсату для вас працуе Ігор Кулей. Пачынаем. Як заўжды, у сваім непаўторным стылі беларусаў віншуе блогер і музыка, а таксама наш калега па Белсаце Андрей Паук. Глядзім і слухаем. Дорогие громадяне Республики Беларусь, суайчыннікі, недавно до мяне заходзіў Дед Мороз і сказаў, што зробіць нам вялікі падарунак у гэтым годзе, але ён сказаў, што трэба усім загадаць адно самае галоўнае жаданне. І амаль 5 хвілін яго паўтараць. Таму жадаю вам моцы, натхнення, пазітыва, веры, шчасця і галоўнае здароўе. І каб вам было качова і драйвова, я зараз вам сыграю свою новую песню, которую написал специально под Новый год. Свята хутка будзе милый Дед Мороз, хай нас всіх пакіне остеахондроз. Каб змаглі мы танчыць, каб змаглі спяваць і яшчэ, канешне, на гітары граць. Белыя сняжынкі і бліскучы лёд, мы бліжэй да смерці кожны Новы год. І калі казаць пра Новы год, то навагоднія пажаданні ў абсалютнай большасці беларусаў зараз ва ўсіх адное. Вядомы музыка Лявон Вольскі загадвае яго разам з намі. Дорогие белорусы, с колядами и Новым годом вас! А каб наши ожидания справдзіліся, ожидание у нас одно на ўсіх, одно на мільёны людзей, і каб гэты цуд спраўдзіўся, трэба у навагоднюю ноч з 31 на 1 заплюшчыць вочы і падумаць пра гэты цуд і пра ягонае спраўджанне. І калі мільёны людзей падумаюць пра ўсё гэта, то абавязкова гэты цуд адбудзецца. Жыве Беларусь! Без непрыемных навінаў, на жаль, цалкам не абысціся нават у сённяшні дзень. Журналісты Белсату даведаліся, што Ніну Багінскую затрымлівалі і адвозілі ў псіхіятрычны цэнтр у навінкі ў ейны юбілей. Напярэдадні легенда нацыянальнага руху адзначала 75 гадоў. На свае народзіны спадарня Ніна выйшла на вуліцы Менску з плакатам «Свабоду палітвязням». Они выкликали хуткую допомогу, занесли в новинки. В новинках меня не первый раз. Дали мне только паперку подписать, что я не отчуваю потребности лечения, что я психично здоровый человек. Я села на 18-й автобус и приехала до хаты. На Ніну Багінскую адміністратыўны пратакол. Спадарня Ніна патлумачыла так званым сілавікам, што напярэдадні быў таксама юбілей палітвязня Паўла Северынца, які, як мноства людзей, сядзіць за кратамі, а таму неабходна патрабаваць іхнага вызвалення. Пайшоў з жыцця народны мастак Беларусі, майстра кніжнай і станковай графікі Васіль Шаранговіч. Яго лічаць адным з найбольш выбітных кніжных мастакоў. Васіль Шаранговіч выканаў ілюстрацыі да «Новай зямлі», Якуба Коласа, пана Тадэвуша, Адама Міцкевіча ды іншых твораў беларускай класікі. Васіль Шаранговіч некалькі тыдняў правёў у больніцы хуткай дапамогі праз каранавірусную інфекцыю. Апошнія дні яго трымалі на кіслародзе. У сераду таксама ад каранавіруснай хваробы памерла жонка Васілія Галіна Шаранговіч. Учора яе пахавалі. Васіль Шаранговіч памёр на 83-м годзе жыцця, да свайго дня нараджэння не дажыў 2 тыдні. Нашае спачуванне ад усёй рэдакцыі Белсату родным і блізкім.
і 969 асобаў, прызнаныя палітвязнямі ў Беларусі. Сярод іх Антаніна Канавалова. Падчас перадвыбарчай кампаніі яна была даверанай асобай Святланы Ціханаўскай. Антаніну Канавалову абвінавацілі ва ўдзелу ў масавых закалотах і адправілі ў гомельскую калонію на 5,5 гадоў. Пазней быў затрыманы і муж Антаніны, Сергей Ярашевіч, адзін з адміністратараў тэлеграм-каналу «Армія з народам». А цяпер таксама палітвязень. На 5,5 гадоў яго змясцілі ў ваўкавыскую калонію. Дзеці Антаніны і Сергея ўжо больш за год не бачылі бацькоў. Наш наступны ролік кампаніі «Жыве» прысвечаны Антаніне Канавалавай. Мы не забудзем аніводнага палітвязня. Я трымаюся, і вы трымайцеся. Станеце слабейшыя вы, стану слабейшая і я. А разам мы велізарная сіла. Давайте вяртацца да навагодніх віншаванняў. Канстанцін Якаўлеў, былы трэнер беларускай гандбольнай каманды «Віцязь», цяпер жыве ў Кіеве. З галоўнай вуліцы украінскай сталіцы ён віншуе усіх суайчыннікаў. Уважаемые белорусы, я хотел бы поздравить вас с Новым годом, пожелать вам всего того, что мы, честные люди, желаем друг другу. И сказать, что несмотря ни на что, не унывайте, и мы победим. Саша выйдет. Да навагодніх віншаванняў далучаецца лекар-траўматолог, артапед Рустам Айзатулін, які, як нашыя шматлікія іншыя высокакваліфікаваныя спецыялісты, вымушаны быў часова з'ехаць з роднай краіны. Хочу пожелать вам в наступающем году, чтобы вы имели возможность позволить себе абсолютно все, что вы сами захотите. Радоваться пустякам, любить, ходить на работу, возвращаться домой, общаться с друзьями, читать хорошие книги, лениться, в конце концов. Но все это делать без оглядки по сторонам. Чтобы вы могли позволить себе оставаться теми, кто вы есть на самом деле, людьми, человеком. Чтобы, несмотря ни на кого и несмотря ни на что, у вас была цель, ради которой стоит жить и к которой надо стремиться. Чтобы вокруг вас постоянно происходило множество всяких событий. Плохих, хороших, конечно, хотелось бы, чтобы хороших, которые не давали бы вам унывать, расстраиваться и терять надежду на что-то хорошее. Потому что наши сердца, они всегда требуют перемен. С наступающим Новым годом! І ў сваім арыгінальным стылі беларусаў павіншавалі кіберпартызаны. Бо не на ўласным канале, а на YouTube-канале Акадэміі кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. На відавочна ў зламанай суполцы яны размясцілі зварот да суайчыннікаў. Пры гэтым за першыя паўгадзіны відэа набрала столькі праглядаў, што сталася трэцім па папулярнасці і першым па колькасці лайкаў ролікам на афіцыйным канале Акадэміі. Дорогие белорусы, от лица национально-освободительного движения «Супротив», а именно киберпартизан, Буслы-Лятять и ДНС, мы поздравляем вас с наступающим Новым годом. Мы пакуль не дасягнулі галоўнай мэты, але гэта не падстава дзеля журбы. Найважнейшае – не здавацца і рабіць усё магчымае дзеля агульнай перамогі. У 2021 годзе супраціву атрымаліся кібератакі. Мы паспяхова атакавалі прадпрыемствы, аб'екты карнікаў, раскрылі іх твары, узламалі магчымыя базы. Таксама трэба азначыць акцыі фізічнага ўздзеяння. Значная колькасць акцый на чыгунцы, знішэнне транспарту і інфраструктуры рэжыму, высокатэхналагічныя аперацыі з дронамі,
Усе ўбачылі, што рэжым баіцца беларускага народу. Мы паказалі, што беларусы – нацыя смелых партызан, готовых змагацца за сваю мару, свободно жить у суверенной и справедливой державе. В новом году мы хотим познакомиться со всеми белорусами, все так же отстаивающих свое право на свободную, спокойную и правовую страну, страну для жизни. Мы будем рассказывать вам о нас и слушать, и слышать всех граждан Беларуси, и сторонников перемен, и нейтральных людей, и тех, кто пока поддерживает режим. Калі мы говорим белорусы, мы звертаемся до ўсіх грамадзян краіны, як унутры яе, так і за межамі. Для нас беларусы гэта і палякі, і украінцы, і расейцы, і татары, і габрэі, і каталікі, і праваслаўныя, і мусульмане, і іудэі, і атэісты, і пратэстанты. Беларусь у нас одна, і мы лічым прынцыпова важным дзеля будучыні навучыцца размаўляць, чуць і знаходзіць кампрамісы паміж усімі групамі. Мы рады каждому белорусу и госслужащему, готовому перейти на сторону добра. И девушке-студентке, расклеивающей листовки в подъездах. И заводчанину, уставшему от невыносимых условий труда и низкой зарплаты. Или IT-специалисту, рассылающему полезную информацию своим близким и друзьям. Мы рады всем, ведь каждый может найти свою роль в сопротивлении. Мы упэўнены, што крах дыктатуры непазбежны і працягне змагацца да перамогі, дамагчыся якой мы можам толькі разам. Давайте зробім усё магчымае, каб усе, хто сядзяць па палітычных матывах, выйшлі на волю. Каб у нас з'явілася незалежныя СМІ, якія аб'ектыўна асвятляюць нашу рэчаіснасць. Каб усе, хто вымушаны быў з'ехаць, змаглі вярнуцца дадому. Нам нужно победить свой страх, перестать бояться обсуждать то, что происходит в стране. Будущее не предопределено. Оно зависит от действий каждого из нас. Живи, Беларусь! С Новым годом! Беларусь перадусім! А до нашага эфіру далучылася спадарня Алла Мартинович, психолог. Добрый вечер и с надыходзячымі святами вас. Спасибо большое. Добрый вечер. Рада всех видеть. Спадарня Алла, вельмі шмат дрэнных навінаў агулам перад Новым годам было, і тэрор з боку дзяржавы, і тое, што ў нас працягваюцца вось гэтыя палітычна матываваныя арышты ў Беларусі, і выязджаюць усё новыя людзі з нашай краіны. І вось у шмат якіх беларусаў увогуле знікае ў сувязі з гэтым настрой нейкі святочны і жаданне нешта святкаваць. Ці варта сябе абмяжоўваць у гэтым? Вы знаете, я думаю, что настроение наше плохое связано сегодня только с нашими политзаключенными. Конечно, нам бы хотелось их освободить намного раньше. Это наши люди, это наши друзья, это наши близкие, это наши семьи, это наши родственники. Я думаю, что во всех остальных аспектах белорусам не нужно переживать, нужно идти вперед. Режим делает совершенно правильные ошибки для своего же собственного свержения. Я абсолютно на 150% верю, что мы достигнем победы. Поэтому, ну, вы знаете, вот есть такая боль, да, которая всегда больше всего обостряется на праздники. Да? Это наши политзаключенные. Мы всегда о них говорим, будем говорить, будем слать им письма и всегда их будем поддерживать. Я думаю, что эта боль связана именно с этим. Ну вось уласна, бо у турмах тысячы вязняў нашых суайчыннікаў, што змагаліся за лепшую Беларусь, і шмат хто, я чытаю ў каментарах гэта, ў соцсетках, нам гэта пішуць у тым ліку на Белсад, што як мне радавацца жыццю, вось як мне рабіць, не ведаю, нейкую шумную вячору, сустракацца з сябрамі, есці гэтую ж, таптаць гэты салат аліўе, калі людзі, якія сядзяць за кратамі, не могуць сабе вось гэтага дазволіць, яны не маюць гэтай радасці. Чаму я мушу сабе дазваляць гэтую радасць? Гэта правільны падыход да справы?
Вы знаете, это наш такой сочувствующий, хороший национальный белорусский подход. Это то, чем мы ценимся вот в мировом сообществе, что белорусы добрые, отзывчивые, спокойные, сочувствующие люди. Но на самом деле, ну так как я психолог, да, я немножко хочу сказать о психологии. Очень важно заботиться о себе, потому что, будучи больными, разбитыми, уставшими, поверженными. Ну, в первую очередь, мы сами себе тогда не нужны. Но мы, конечно, не нужны и нашим политзаключенным, не нужны ни нашим друзьям. Но единственное, кому мы нужны в таком состоянии, это нашим врагам, которые на самом деле еще властвуют в Беларуси. Поэтому вот во имя, скажем так, победы, вот если белорусу тяжело отстраниться от своих вот этих национальных качеств, да, сочувствие, какая-то жертвенность такая своеобразная белорусская, умение жить больше где-то ради других, зависеть, да, где-то от других, ориентироваться больше на других, на оценки окружающих. Вот ради победы, да, и на зло врагам, как говорят, есть тоже такой психологический позитивчик. Нужно взять себя в руки, да, правильно психологически заставить, порадоваться в этот праздник ради наполнения себя энергией для движения к будущей победе. Да, вот, а вось такія святы, борьбы. вось тое, што людзі збіраюцца, тое, што ў іх ёсць гэты калядны дух, гэта сапраўды напаўняе нас энергіяй, гэта дадае нам? Вы знаете, я вот как считала, так и считаю, и буду нести всегда вот этот свет, что в нашей белорусской революции самое главное — солидарность. Поэтому не оставайтесь в одиночестве. Вот то, что мы приобрели, да, вот во время революции, это такой бриллиант, который нужно нести всегда. Именно эта солидарность помогает нам создавать большие и маленькие группы, группы единомышленников с незнакомыми людьми, но объединенные общей идеей борьбы против режима, за свободу белорусского народа. Поэтому нужно идти в люди, нужно быть солидарным, и всегда вот это настроение, оно будет наполнять каждого белоруса. Спадарня Алла, давайте уздымаць наш настрой, давайте напаўняць ім нашых гледачоў таксама. Я прапаную зараз нашим гледачам паглядзець наступную порцыю віншаванняў, пасля чаго мы вернемся да псіхолага спадарні Аллы Марцинович. Мы працягваем радаваць вас віншаваннямі ад нашых суайчыннікаў, гэтым разам артысты з горадні. Калі ласка, глядзіце. Я хочу пожелать всем белорусам, чтобы они следующий Новый год встретили дома со своей семьей в тепле и в уюте. Хорошее пожелание. Спасибо, Снегурочка. А сейчас новогоднее чудо. Раз, два, три. Ёлочка, гори. И Новым годом! И живе Беларусь! Мы вяртаемся да размовы са спадарняй Аллай Марцинович, псіхолагам. Давайте з вами цяпер больш пра агульныя рэчы паразмаўлялі пра тое, што беларусам варта спраўляць святы, варта, не гледзячы на палітвязняў, напаўняць сябе энергіяй. Але агулам, як гэта рабіць штодня? Вось як знаходзіць сілы ў штодзённым жыцці, калі няма нейкай надзеі на справядлівасць у Беларусі? Невядома, калі ўсё гэта скончыцца, калі адчуваеш, што не маеш ніякага ўплыву на тое, што адбываецца вось у Беларусі. Дзе шукаць гэтае натхненне і вось гэтую энергію штодня, а не толькі на святы? Вы знаете, на самом деле очень много позитивных мероприятий проходит. Но в целом, если давать такую общую большую рекомендацию, я считаю, что как смысл жизни, так и радость в жизни, она в мелочах. В том, что мы просыпаемся, видим глаза любимого человека, в том, что в новостях наших есть жизнь и наши каналы не умирают, в том, что мы в любом случае объединяемся, мы все равно поддерживаем друг друга.
и мы все равно жертвуем друг ради друга и получаем это обратно сторицей. Поэтому этих мелочей просто миллионы. И мне бы как психологу хотелось пожелать белорусам вот таких классных внутренних изменений, потому что я знаю, что одна из национальных черт – это почему-то видеть в первую очередь негатив, а потом позитив. И надо вот очень серьезно как-то перестроиться, чтобы сначала видеть вот этот позитив, заставить себя, переучить, перевоспитать, а его на самом деле много. Просто нужно научиться его видеть, замечать, может быть, даже где-то анализировать. И таким образом, конечно же, поддерживать себя и поднимать настроение. Заўважаць пазітыў у дробязях. Вы кажаце, трэба гэтаму навучыцца, але як гэта робіцца? Я ведаю, што псіхолагі праводзяць нават адмысловыя трэнінгі, яны распавядаюць, як заўважаць сябе, як заўважаць свае эмоцыі, як заўважаць вакол сябе нейкія вось гэтыя радасці. Можа, нейкія парады дадзіце нашым гледачам таксама, каб яны вучыліся вось гэта рабіць. Як навучыцца гэтаму? Вы знаете, вот таких несколько маленьких лайфхаков, может, это немножко сложно, но попробуем. Вот первое, что вот мне такое вот экстремальное приходит в голову, это альтернативное мышление. Вот надо учиться в себе его воспитывать. Да, уволились с работы, это плохо, но почему хорошо? Есть возможность нового трудоустройства, есть возможность изменить свою жизнь, есть возможность в себе открыть новые ресурсы и так далее. И вот эти альтернативы, их миллион везде. Нужно просто заставить себя думать иначе. Поэтому вот это альтернативное мышление – это классная штука, ей можно пользоваться. И второе, знаете, это вот бич белоруса – это самооценка. У белорусов катастрофически низкая самооценка. Мы всегда жили под гнетом, поэтому мы себя низко оцениваем. Поэтому нужно работать над собой. И этот позитив важно, чтобы касался самого себя. Нужно учиться хвалить себя, замечать в себе какие-то особенности. И вы знаете, вот я когда была в Беларуси, у меня была одна из тем моих работы – это работа с одаренностями. В каждом человеке есть какая-то одаренность. Нужно ее развивать. Это помогает не выгорать, это помогает двигаться вперед. Это сильнейший наш ресурс. Если мы будем сидеть и нигде себя никак не пробовать, ничего не будет происходить. Мы будем выгорать. Поэтому работа над собой, выявление своих ресурсов и движение вперед к развитию, это тоже, оно даже помогает формировать политическое мышление, само собой. Не только держит настроение и формирует хорошую самооценку. А вам не здаецца, што пасля 2020 года, вось якраз пасля гэтай рэвалюцыі беларусы якраз навучыліся крыху больш у сабе заўважаць вось гэтых асаблівасцяў, гэтых такіх нацыянальных важных рысаў. Памятаеце гэта? Усе стаяць на лавачках, як кажуць, там абутак здымалі, так, каб стаць. Там ідзе калонна пратэставая, пакуль не загарыцца зялёнае святло, мы не пераходзім. Ці ўсё ж такі вось пасля 2020 года беларусы пачалі заўважаць сабе? Вы, як псіхолог, заўважаеце, што адбываюцца нейкія змены у ментальности, вось у портрете такого белоруса? Конечно, я это замечаю. Мне кажется, самая главная черта для нас, как для белорусов, мы перестали внутри быть одинокими людьми. У нас началось формирование нации такой, знаете, своеобразной. Вот я очень часто обсуждаю это с коллегами, и мы говорим, вот наша мечта – это просто приехать в любую страну, увидеть, что есть белорус, как-то познакомиться и просто расслабиться, понимая, что это белорус, это мой человек. Значит, уже в этой стране, в этом месте я не пропаду, потому что белорус мой мне поможет. Поэтому, мне кажется, вот этот вот бриллиант, он начал в нас формироваться. Мы стали помогать друг другу, у нас появилось вот это формирование национального единства. Ну, и это здорово, я считаю. І ў пацверджанні вашых словаў давайте якраз паглядзім святочныя віншаванні беларусаў Грузіі з Батумі, таму што тое, што вы якраз казалі, беларусы гуртуюцца, куды б ты не прыехаў, ты адчуваеш заўсёды, што ў цябе ёсць гэтая падтрымка. І сапраўды ў мінулыя гады было цяжка нават сабе ўявіць, што ў розных краінах мы вось збярэм так гуртом беларусаў нейкіх, запішам іх на віншаванні. У гэтым годзе ў нас такіх віншаванняў вельмі шмат, давайте глядзець. Белорусы Батуми віншують белорусов свету с Новым годом и колядами! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе
Паглядзіце толькі, як шмат беларусаў у Грузіі, у Батумі, якое надвор'е, сонейка, усё зялёнае, віншуюць. Я спадзяюся, вам гэта таксама дадало добрага настрою. Мы вяртаемся да размовы з псіхолагам Аллай Марціновіч. Вось гэты таксама феномен беларусы, якія выязджаюць, на пачатку ім даволі цяжка, складана сябе знайсці ў новай сітуацыі. Гэты год не стаўся выключэннем. У гэтым годзе таксама вельмі шмат беларусаў з'язджала. Яны прыязджаюць у новую краіну, у іх нічога як бы няма першых знаёмых. Давайте таксама вось нейкія парады. Нас вельмі шмат глядзіць людзей у беларусаў, якія зараз знаходзяцца ў замежжы. Як сябе аднайсці ў такіх сітуацыях? Як таксама не згубіцца і нейкія вось пусціць карані на новым месцы так, каб адчуваць сябе добра? Ну, как психолог буду с точки зрения психологии. Вы знаете, вот первое, почему я очень долго думала, почему нам так тяжело адаптироваться в чужой стране именно после революции. Ведь сотни белорусов всегда выезжали и раньше. Проходит месяц, два, три, человек находит новую работу. А мы приезжаем, мы здесь как-то объединяемся, и мы немного раз переживаем те травматические ситуации, которые у нас были в Беларуси. Тюрьмы, задержания. И мы в этом живем. И пока мы из этого выйдем, и один из выводов, к которому я пришла, это мотивация. Понимаете, мы выезжаем не по собственной воле, нас выгоняют. Если бы мы выезжали с мотивацией куда-то, к чему-то, к лучшему, мы приезжаем в другую страну, и у нас сразу открываются новые ресурсы. Вот я хочу здесь быть, я хочу здесь работать. А нас выгоняют. Поэтому мы приезжаем сюда, державшись еще за то, что у нас было дома. И мы это начинаем как-то внутренне переживать, оплакивать, с кем-то это обсуждать, много раз рассказывать. Мы это не можем отпустить. И с точки зрения психологии вот эта адаптация зачастую приравнивается к году. То есть для того, чтобы человеку взрослому отпустить весь свой старый образ жизни, многие бросают имущество, семьи. Ему нужен год, он идет по определенным стадиям. Поэтому как психолог я бы сначала рекомендовала немножко поменять мотивацию. Вот сделать над собой усилие, да, попытаться отпустить то, что нас держит еще дома, и посмотреть вперед на ресурсы. Мы бежим не от, да, вот в этом наша проблема, а нам нужно идти к. Мы идем вперед, да? Мы идем к победе, мы идем к себе, мы идем к новым каким-то вершинам, к новым завоеваниям. То есть нам нужно психологически поменять направление пути. И таким образом у нас откроется больше всего ресурсов. Давайте, у нас застаецца літаральна паўхвіліначкі на размову. Я яшчэ таксама запрапаную вам павіншаваць усіх нашых гледачоў Белсату, таксама ўсіх беларусаў з надыходзячымі святамі. Конечно, я бы хотела пожелать таких классных, волшебных изменений белорусам, внутренних. И вот эти вот бриллианты, которые мы собрали за весь предыдущий год, важно научиться видеть в первую очередь позитив. Это солидарность, умение помогать друг другу, умение выручать друг друга, умение объединяться. Мне бы хотелось, чтобы это не только осталось с нами, но чтобы это росло, чтобы это приумножалось, чтобы мы это несли дальше, и у нас появлялись еще больше бриллиантов, каких-то новых внутренних завоеваний. Мы открывали себя. Поэтому классных внутренних изменений. Все остальное, мне кажется, уже было сказано. Это и мужество, и удача, и терпение, и умение выживать в трудных ситуациях. Ну и денег, конечно, побольше. И хорошей работы, и всего самого наилучшего в новом году. Дзякуй вам вялікі. Псіхолог Алла Марціновіч была маім гаспадарства госцем. І вось, як вы пачулі, святкуйце, святкуйце, радуйцеся, памятайце, канешне, пра палітвязня, але пры гэтым святкуйце. На зайздрасць ворагам. Што ж, працягваем нашае выданне. Напярэдадні Новага году звярнулася да беларусаў і старшыня Рады БНР Івонка Сурвіла. Весяліцца не буду вам жадаць, але прашу вас, не здавайцеся, не тратьце веры і надзеі. І вось, што яна сказала: з Новым годам, з новым шчасцем, нават у цяжкія часы было месца ў сэрцах нашых для надзеі і для веры ў лепшую будучыню. Наш народ выжыў 1000 гадоў на сваёй зямлі. Некія Іваны Грозныя не сцерлі наш край з мапаў свету. З верай і надзеяй і з дапамогай нашай святой заступніцы Ефрасіні Полацкай
мы выжывем і цяпер. Жадаю нам усім гэтага з глыбіні сэрцаў. Івонка Сурвіла, старшыня Рады БНР. Ну что, с Грузии мы уже віншаванні вам показывали, працягнем показывать и іншыя, пераносимся у Литву и Польшу, адкуль вас павіншуюць старшыня беларускага дома ў Варшаве Алесь Зарымбюк и старшыня таварыства беларускай культуры ў Літве Александр Адамкович. Шановные белорусы, коллеги, сябры, суседзі, з Новым годом вас всіх, з новым шчасцем. Не гледзячы на беспрэцэдэнтную хвалю рэпрэсій, мы павінны прайсці гэты шлях. І мы яго пройдзем, і мы абавязкова пераможам. Таму больш надзеі, больш пазітыву, больш узаемападтрымкі. Сустракайцеся, размаўляйце, будьце разам. Мы на нашым шляху да перамогі. І як бы не было цяжка, як бы не было кепска, мы ўсё роўна пераможам гэтае цемрашальства, пераможам гэтае беззаконне і зробім Беларусь дэмакратычнай, свабоднай і незалежнай. Жыве Беларусь! Прыміце самыя шчырыя віншаванні з нагоды каляд і надыходзячага 2022 года. Спадзяюся, ён будзе больш плённым, будзе мець менш праблем і думаю, што хутка ўжо большасць беларусаў, якія зараз вымушаныя быць па-за межамі сваёй роднай бацькаўшчыны, вернуцца у Беларусь і наступныя святы будуць ужо адзначаць там са святамі. І сёння, нягледзячы ні на што, чароўная навагодняя ноч на нашым тэлеканале. Распачынаецца яна ўжо менш, чым праз гадзіну, адразу пасля выпускаў навінаў і працягнецца да глыбокае ночы. Леташны эксперымент Белсату, навагодні фільм «Чын-чыны ў краіне цудаў» сабраў сотні тысячаў праглядаў, вельмі пазітыўныя водгукі нашых гледачоў. А таму мы вырашылі працягнуць гэтую традыцыю. Роўна ад 22:45 глядзіце навагодні мюзікл «Вяртанне дадому». Зараз кароткі анонс вашай увазе, пасля чаго працягнем размаўляць пра гэты мюзікл. У навагоднюю ноч кожны з нас пра нешта марыць, і кожны чакае цудаў. Моя галоўная мара – гэта... Адны з іх здзяйсняюцца хутка, а здзяйснення некаторых мы чакаем вельмі доўга. В Новым годзе я мару... Нечаканым чынам тая ноч запомнілася на ўсё жыццё. Каляда, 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 эй, каляда, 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 эй. Зорачки, вось мае матулі ў залатых кашулях. У навагоднюю ноч загадай сваё самае вялікае жаданне. Ну вось вы ўжо крыху зразумелі, што вас чакае. Да святочнага эфіру далучаюцца героі нашага мюзіклу, мая калега тэлеведучая Кацярына Ваданосава, а таксама музыка гурта God's Tower Уладзіслаў Наважылаў. Добры вечар вам і з надыходзячымі святамі. Добрый вечер. Добрый вечер. Кацярына, можа, першае пытанне да цябе накірую. Давай крыху заахвоцім нашых гледачоў. Распавядзі, калі ласка, што гэта будзе за шоу? Гэта нейкае вясёлае музычнае шоу, яно будзе сумнае. Вось крышачку прыадкрыем, як гэта будзе выглядаць усё. Я спадзяюся, шчыра кажучы, я не бачыла ўсе сцэны, таму што я не ва ўсіх удзельнічала. Але мне падаецца, што гэта будзе не столькі вясёлае шоу, колькі натхняльнае. Не сакрэт, што мы ўсе марым пра вяртанне дадому. Нават тыя, хто застаўся ў Беларусі, яны ўсе мараць пра тое, што рана ці позна мы вернемся да саміх сябе і да той радзімы, якую мы хочам бачыць, пра якую мы марым. І вось якраз пра гэта будзе фільм. Я спадзяюся, што ён будзе ўдалым. Мне, прынамсі, так падаецца. Уладзіслаў, таксама, можа, ёсць нейкае іншае меркаванне наконт гэтага мюзікла, якім ён падаўся вам, вось, калі вы здымаліся ў ім? Ну, мне было вельмі прыемна апынуцца сярод людзей, якіх я паважаю і наогул хацеў убачыць. Мяне чутна? Так, чутно, калі ласка. Добра, добра. Дык вось, я насамрэч не вельмі разумеў да самага апошняга моманту, у якой я там буду ролі здымацца, бо
яна часто часцяком там змянялася. Мне спачатку сказалі, што я іграю одну роль, потым іншую, і напрыканцы там я апынуўся трохі ў іншай сітуацыі. Да можна распавядаць уже, можна сказаць, што эльфа, можна уже сказаць, што... Так, таму я чакаю, што гэта будзе вельмі нечаканае шоу, і вы вельмі прыемна, і будзе шмат сюрпрызаў. Вось гэта я... Ну, я упэўнены ў гэтым. Вось. Задума гэтага мюзікла ў тым, што яна так і называецца, так, вяртанне дадому, як бы задума ў тым, што беларусы, якія знаходзяцца ў абсалютна розных месцах, як быццам вяртаюцца. Вы абодва таксама па-за межамі Беларусі знаходзяцца, вымушаныя былі з'ехаць. Ці вось гэты досвед таго, што ваши героі у гэтым мюзікле і вы перажылі адно і тое ж, ён вам перашкаджаў ці наадварот дапамагаў пры вось здымках гэтай стужкі? Кацярына. На жаль, пакуль у мяне няма досведу вяртання дадому. У мяне ёсць досвед толькі выезду з дому. Пры тым, што як у большасці тых, хто быў вымушаны пакінуць нашу краіну, ён быў вельмі нечаканым, раптоўным, хуткім і гвалтоўным, можна сказаць так. Але, ведаеце, я скажу больш так, больш шырока. Мне падаецца, што апошні год не толькі выезд, але ўсё тое, што з намі здарылася, яно зрабіла нас вельмі-вельмі моцнымі. І яно дало нам незабыўны досвед. І ў наступным годзе мы зможам здзейсніць тое, што раней падавалася нам проста немагчымым. І таму, канешне, сыходзячы з таго, што ўсім нам давялося перажыць, здымацца было вельмі лёгка і вельмі проста, таму што мы, па сутнасці, на здымачнай пляцоўцы здзяйснялі сваю мару, якая ёсць у кожнага з нас таксама зараз. Канстанціна, у вашым выпадку, ці дапамагаў... Ой, прабачце, ласка, Владзіслаў, у вашым выпадку гэта дапамагаў вам гэты досвед, ці перашкаджаў? Прабачце. Нічого страшного. Ведаеце, напэўна, мне ўсё ж таки дапамагало. Але што я хочу сказаць? Сёння на Фейсбуке я цікавую такую аналогію прачытаў, што беларусы раней лічыліся такімі, па аналогіі з міфалогіяй Толкіна, яны лічыліся хоббітамі. То бок такія людзі, якія сядзяць у сябе ў гародзе і займаюцца гароднінай, там банкі закатаюць, нічога ім не патрэбна, альбо не трогайце нас, мы тут вось капаемся, не трогайце. Але зараз мы насамрэч больш падобныя да гномаў. Калі гномы, якія гэта вольны народ, якія майстры, але ж не проста майстры, яны могуць і змагацца і воеваць вельмі добра, могуць воеваць, але усіх іхнія багацці, яны захоплены злым ванючым драконам, які все гэтыя багацці, ён сидзіць тулавішчам там сваім закрыў і не пускае іх дадому. Вось. Але ж, як паказвае нам гісторыя, гномы ж вернуцца і возьмуць сваю. Так вось, вельмі важна разумець, што досвед і гэты досвед, і наогул наш рост, вось гэты, нейкі ўнутраны, духоўны, можна сказаць. Гэта вельмі цікавая з'ява. Мы ператварыліся з хоббітаў у гномаў у добрым сэнсе. І я так разумею, у нас яшчэ будуць вялікія баталіі і перамогі наперадзе. То бок маральна мы ўжо пабедзілі, мы перамаглі. Вось гэта цікава. І любой досвед, які мы атрымліваем у ходзе гэтых сваіх прыгодаў, ён будзе нам дапамагаць. Ці то будзе досвед не вельмі добры, ці ён наогул негатыўны, усё гэта будзе добра, бо, ведаеце, як казаў той же Ленін, з якім носіцца як дурнызваротамі. Цытуем Леніна, конечно, калі ласка, цытуем Леніна ў эфірах так навагодніх Белсату. Ён казаў, што бітыя арміі, яны хутчэй вучацца. Так вось гэта пра нас. Мы зараз вельмі шмат чаго навучыліся і мы шмат чаго можам. Вось што я хацеў сказаць. Канешне, досвед дапамог. Любы досвед дапамагае.
Дарэчы, вы зацытавалі, кажаце, што бачылі вось гэтае параўнанне хобітаў і гномаў у Фейсбуку. Это таксама напісаў наш калега, белсатавец Зміцер Міцкевіч у сябе на старонцы. Так, прыемна, што вы спачатку белсатаўца зацытавалі, а пазней ужо Леніна. Так, якраз это нормально. Я насамрэч Леніна пачуў ад Шабуцкага, так што гэта таксама праз нашых. Кацярына, вы штосьці хацелі таксама дадаць? А мне падаецца, што мы зараз не столькі да гномаў падобныя, колькі да дунаданаў. Хто знаёмы з міфалогіяй Толкіна, той не даст схлусіць. Мы як такія вандроўныя ваяры, якія былі вымушаныя пакінуць сваю радзіму, пазбаўленыя сваёй радзімы. Але мы ўсе ведаем, што ўрэшце рэшт кароль вярнуўся і надышоў мір, прыгажосць, культура. Так. І я думаю, што нас гэта ўсё чакае наперадзе. Давайте зараз будзем працягваць віншаваць нашых суайчыннікаў, беларусаў. З чарговай порцыяй віншаванняў з Кіеву далучаецца вядомая тэатральная актрыса, лідар гурту «Нака» Анастасія Шпакоўская, якая таксама прымае ўдзел у нашым калядным мюзікле, і вы гэта пабачыце ўвечары. Паважаныя сябры, шаноўныя беларусы, вось мінае яшчэ адзін год нашай барацьбы за свабоду. За свабоду нашых людзей, якія знаходзяцца ў турмах. За свабоду нашай радзімы, нашай Беларусі. Вельмі хочацца пажадаць, чтоб у наступным годзе у нас атрымалася перамагчы. Атрымалася вызваліць сваіх родных і сваякоў. Атрымалася вызваліць сваю радзіму. Вельмі хочацца наступны год сустрэць дома. Вельмі хочацца, каб мы здолелі аб'яднацца і перамагчы все тое зло, якое пануе на нашай зямлі. З Новым годам, родныя мае людзі! Моцы вам, сіл і заўсёды памятаеце, жыве Беларусь! Для наших глядачоў не сакрэт, што і Кацярына і Уладзіслаў прафесійна займаюцца музыкай, таму давайте зараз пра музычную частку. Усё ж такі музыка, гэта мюзікл, фільм. Хацеў запытацца, бо у мюзікле гучаць аранжыроўкі на вядомыя беларускія песні. Аранжыроўкі даволі нечаканыя, даволі цікавыя. Вось як вы ставіцеся да такой формы, калі вядомыя беларусам песні бяруць і робяць з імі штосьці, ну вот зусім іншае? Кацярына, калі ласка. Ну, па-першае, не ўсе песні там дуже вядомыя. Ёсць песні, напрыклад, песня, якую мы выканалі дуэтам з Денісам Дудзінскім, на яе была напісана арыгінальная музыка. Верш вядомы ўсім, але музыка зусім новая, незнаёмая яшчэ. А наконт таго, як я стаўлюся да таго, каб ужо вядомыя песні выконваліся, залежыць ад таго, якія гэта песні, чые гэта песні. Калі мы возьмем з вамі, напрыклад, песні гурта Led Zeppelin і паспрабуем іх пераспяваць, то ніхто лепш за гурт Led Zeppelin гэта не зробіць. Але ёсць такія творы, якія з'яўляюцца спадчынай, ужо можна сказаць, народнай, такой гісторыка-культурнай каштоўнасці, так бы мовіць. І я лічу, што памятаць іх, выконваць іх, неяк чытаць іх па-новаму, гэта вельмі добра. Гэта дае нам магчымасць не забывацца на тое, хто мы ёсць. І вось якраз увесь гэты мюзікл, ён заснаваны на такіх песнях. Мне вельмі хочацца, каб пасля прагляду гэтага фільма людзі сказалі, што ну, прынамсі, хаця б яны не сапсавалі тое, што мы даўно ведаем і тое, што мы любім. Мы вельмі стараліся зрабіць так, каб гэта спадабалася. Я спадзяюся, што так яно здзейсніцца. Ну, вось цікава, таму што ёсць гэтыя класічныя такія песні. Там, напрыклад, гучаць зорачкі Міхалка, ну, не такая ўжо і класічная. А тут яшчэ і ў электроннай апрацоўцы. Вельмі цікава. Уладзіслаў, як вы ставіцеся вось да такіх формаў, калі бяруць нейкія вядомыя беларускія песні і іх так выконваюць зусім па-іншаму? Я здраджу нашым гледачам зараз, бо Уладзіслаў Наважылаў у металічнай апрацоўцы таксама спявае вельмі вядомую песню, і я думаю, што гэта будзе абсалютны сюрпрыз і нечаканасць для вас, калі вы гэта пабачыце. Вашае стаўленне, спадар Уладзіслаў? Ну, там такі прыкол, што гэта песня не зусім беларуская, але гэта Jingle Bells, але тэкст зроблены Олегом Хоменкай.
Вось, таму, ну так, яна часткова беларуская. Ну яна класічная ў гэтым значэнні, што песня-то яна дарагая сэрцам людзей, таму можна сказаць, што класічна і на беларускай мове яшчэ да таго будзе. Так, у гэтым менавіта выкананні. Маю на увазе, што наогул я стаўлюся да такого працэсу вельмі пазітыўна, гэта патрэбны працэс, больш за тое скажу. Я вось так супала, што апошнія 2 дні дзесьці я наогул сяджу і пераслухаю тыя рэчы, якія ёсць на ютубе, беларускамоўныя песні на беларускай мове, якія, ну, ведаеш, там і бедна басота уже я праслухаў, і ўсё ж такое, і просто я прыкідваю, колькі насамрэч ёсць музычнага матэрыяла, які можна проста зрабіць у сучасных апрацоўках і ўсё гэта аднавіць і неяк прыдаць гэтаму новую форму, і гэта будзе вельмі круто. Вось, гэта у мяне такая думка, яна мяне зараз не пакідае, і я, напэўна, я думаю, што я гэтаму буду прысвячаць сваю частку сваёй творчасці ў дальнейшым дакладна. І так, гэта патрэбны працэс, і мне здаецца, што вось гэта, калі мы час ад часу бярэм і, так сказаць, вось гэта пераглядваем вось гэтыя старыя рэчы і іх занова робім, гэта вельмі пазітыўна будзе адабражацца на менавіта на нацыянальнай культуры, гэта будзе гэта цікава, і гэта кшталту модна, што ли. Вось. Давайте, до речі, про національну культуру яшчэ одно питання хочу задати, тому що фактично, ну, як я на початку казав нашим глядачам, що Белсат експериментує, так, летась, ось гэты перший такі навагодні фільм, зараз другі навагодні фільм. По сутнасці такі ствараецца жанр беларуска-моўнага навагодняга фільму. Ці гэта не састарэлы, ці мы, беларусы, не запозна прыйшлі ў гэта, вось у такія нейкія навагоднія такія пастановачныя кіношкі. Кацярына. Можна я скажу? Калі ласка, можете працягнуць, Слава. Кацярына пакуль падумае. Ну, у меня адразу просто быў падрыхтаваны адказ, бо, ведаеш, вось гэтыя параўнанні, мы прыйшлі позна, мы прыйшлі не позна, мы прыйшлі ў свой час. Калі гэта спатрэбілася, мы прыйшлі ў гэтую, так сказаць, сферу і можам прынесці нешта сваёй новай. І гэта будзе актуальна менавіта для нас у гэты перыяд. Бо, разумееш, такая штука ёсць цікавая. Напрыклад, калі бы такое кіно здымалі бы, напрыклад, у 80-е годы, на беларускім тэлебачанні, я не вельмі ўпэўнены, што там было нешта такое, што магло зачапіць, як кажуць. Вось. Ёсць у мяне нейкія сумневы на гэты конт. А зараз тое, што мы робім, ну, зусім не важна, што гэты жанр наогул, ён нейкі так не самы актуальны, не модны, як TikTok, напрыклад, так? А тое, што мы робім, гэта трэба нам, па-першае. І зараз мы можам зрабіць гэта ў найлепшай форме. Бо гэта, як кажуць, сазрэла ўжо. І яно гатова, і мы гэта даем. Мы саспелі. Кацярына, што думаеш? Так. Я салідарная з ножыкам, таму што, ведаеце, сябры, да ўсяго ёсць свой час. Няма чагосьці заўчаснага і няма чагосьці запозняга. І калі мы зараз гэта робім, гэта цудоўна, гэта вельмі добра. І да таго ж ёсць такая катэгорыя, якую часта забываюцца на, напрыклад, дзяржаўных каналах. Яна называецца густоўнасць. Мне падаецца, што тое, што зрабіў Белсат у мінулым годзе, з усім гратэскам, з выкрываннем вось гэтага ўсяго прыстасавальніцтва, дзяржсістэмы, яна ўсё роўна было надзвычай густоўнае. І мне хочацца вельмі верыць, што наш сённяшні фільм, ён таксама будзе не горшым. Прынамсі, удзел у здымках даў мне магчымасць стварыць сваё асабістае ўражанне. Здаецца, ўсё будзе прыгожа.
Прыгожа не ў плане вялікай колькасці там стразаў, чагосьці такога каб яно глыбока. Яно просто будзе просто прыгожым з таго пункту гледжання, што яно нашае, яно будзе чапляць. Яно будзе ствараць пэўную атмасферу, пэўнае пачуцце. Я крыху так правакацыйна гэтае пытанне задаў, таму што яшчэ перад эфірам я праверыў лічбы вось гэтага мінулагодняга фільму «Чыншыны ў краіне цудаў». І я сам правёў перад экранам тэлевізара мінулы Новы год, хаця таксама працаваў у яго, як і сёння. І мяне здзівіла, што 600 000 праглядаў толькі на Ютубе. Ну, я не глядзеў платформы на Фейсбуку, таму што памятаю, там таксама вельмі шмат было праглядаў. Хтосьці глядзеў нас онлайн, вядома, але 600 000 – гэта даволі добры паказнік. Гэта 10% ўсяго дарослага беларускага насельніцтва, можна сказаць. Трэба нагадаць, што это па-беларуску. Прабачце, зноў вымушана перапыніць на хвіліначку нашу размову, таму што мы сёння віншуем нашых гледачоў ад зусім розных абсалютна групаў беларусаў, якія знаходзяцца паўсюдна, выконваюць розныя прафесіі. Вось чарговая порцыя. Гэта святкуем не толькі побач з Беларусю, але і за акіянам. Беларусы амерыканскага Каларада далучаюцца з віншаваннямі. Давайте паслухаем шчырыя і пранікнёныя словы дыяспары, што нівелююць адлегласць у 1000 кіламетраў цеплынёй надзеі, трапляючы ў самае сэрца. Дорогие белорусы, мы, белорусы Америки, віншуем вас з калядамі і Новым годам. Зычым вам здоров'я, кахання, дабрабыту і кожнаму беларусу асабіста волі, перамогі, радасці збыцця мар і надзей. Вы не адны. Беларусы ва ўсім свеце помняць пра вас і імкнуцца дапамагчы ўсім, чым могуць. Хочацца, каб на каляды ці пад Новы год гэтыя цуды абавязкова збыліся. І хаця мы даўно не дзеці, не губляем веры ў лепшае. Памятайце казкі, дзе дабро абавязкова перамагае зло. В нашых сілах зрабіць гэты свет ярчэйшым, дабрэйшым, лепшым. І мы зробім. Хаця мы за шмат тысячаў кіламетраў ад вас, усё ж такі мы побач, мы разам. Мы, беларусы, здымаем наши калядныя зоркі надзеі, каб яны ярка зазіхацелі па ўсім свеце і здзейсніліся нашыя мары пра свабоду і перамогу. Верьце ў сябе, будьце разам, заставайцеся такімі ж мужнымі і моцнымі. Вы маеце гэта права людзьмі звацца. Дык няхай загляне сонца і ў наша ваконца. С калядамі і Новым годам! Жыве Беларусь! Вяртаемся ў нашу студыю, дзе са мной разам Кацярына Ваданосава, тэлевядучая музыка, а таксама Уладзіслаў Наважылаў, фронтмен славутага гурта Годстауэр, якія зайгралі сёлета ў нашым калядным мюзікле. Ведаеце, ужо час, я бачу, крышачку у нас падціскае, таму я вам прапаную зараз таксама пазычыць нашым гледачам тое, што вы хочаце ім сказаць, павіншаваць іх з Новым годам. Давайте пачнем, Уладзіслаў Наважылаў, калі ласка. Ведаеце, я хочу сказать такую рэч. Я недавно размаўляў со сваім калегай, музыкай Змітрыем Сасноўскім. Гэта стары Ольсы. Вось, у нас, можна сказаць, нарадзілася такая цікавая мысля, такая думка, што зараз у нас такая ситуация, мы змагаемся с 1/6 часткой планеты Земля, с гэтым Советским Союзом, які ўсё намагаецца узнавіцца і ўсё такое. І вось гэты совок, ён здаецца, ну, часам здаецца, што ён перамагае. А перамагае, так здаецца толькі таму, што ён насамрэч просто вельмі смуродзіць. І вось ад гэтага рэцэптара забіваецца, і усякія глюкі кажуцца. Здаюцца, што вось ён перамагае. Але ж справа ў тым, што на нашым баку вершнік, пагоня. Вось, і ў дадзеным выпадку пагоня – гэта увесь цывілізаваны свет. Это астатняе ўсё. Вось гэтая шостая частка, яна просто матэматычна не можа перамагчы. Таму
Будзе за нами перамога абавязкова, і цывілізацыя, і Беларусь, яна вернецца. Ось такі аптымістычныя віншаванні до Владзіслава Наважылава. Кацярына, таксама, калі можна, даволі коротка для нашых гледашоў віншаванні. Добра, раз ужо гутарка зайшла пра пагоню, я скажу як гісторык. Быў такі працэс у Вялікім княстве літоўскім, які так і называўся пагоня, калі ўсё баяздольнае насельніцтва арганізоўвалася, ішло і біла ворага. Мне падаецца, што апошні год ён якраз зрабіў гэтую самую велізарную пагоню з усіх беларусаў. Мы можам гэта ўсё не ўсведамляць яшчэ, але мы ўжо крочым, мы ўжо скачам, і наперадзе нас абавязкова чакае перамога. Няма ніякіх сумневаў, таму што тое, што аджыло, яно мусіць памерці. Тое, што жывое, яно мусіць жыць. Таму жыве Беларусь, і мы жывыя. Ура, з надыходзячым. Жыві вечна. Дзякуй вам вялікі за гэтыя словы. Глядзіце, калі ласка, роўна 22:45 мюзікл з удзелам нашых сённяшніх гасцей студыі Кацярына Ваданосава, тэлевядучая, і Владзіслаў Наважылаў, фронтмен славутага гурта God's Tower. А адразу пасля таго, як скончыцца, дзякуй вам, сябры, віншую вас з Новым годам. Адразу пасля таго, як скончыцца гэты мюзікл, вас чакае таксама зварот Святланы Ціхановскай. Не прапусціце, ён пачнецца ў 23:45. Што ж, на гэтым буду развітвацца з вами, таму што гэта была апошняя студыя Белсат у 2021 годзе. Наперадзе яшчэ аб'ектыў, дзе вы пабачыце сустрэчу Новага года ў краінах, куды ён ужо прыйшоў, а таксама даведаецеся, якія эканамічныя цуды чакаюць Беларусь у 2022 годзе. Ад усёй рэдакцыі Белсату зычу вам шчаслівых, цёплых і прыемных святаў. Дзякуй вялікі, што ўвесь гэты год вы былі з намі і застаецеся ў гэты асаблівы вечар таксама з намі. Для вас працаваў Ігар Кулей, з надыходзячым, і да новых сустрэчаў на Белсаце. Родныя нашы беларусы, Беласток віншуе з Новым годам і калядамі. Мы ведаем, як цяжка зараз у Беларусі і якія сумныя гэтыя святы. Але ваш боль, наш боль, і вашая радасць, наша радасць. Мы разам, і салідарнасць для нас не пусты гук. Мы робім і будзем рабіць усё, што можам, каб наблізіць перамены. Мы ганарымся кожным беларусам, у сэрцы якога жывуць праўда, справядлівасць, надзея і дух барацьбы. Ад усяго сэрца жадаем, каб у наступным годзе беларусы сустракалі святы дома, сярод блізкіх, шчаслівых, здаровых і вольных. З Новым годам, родныя! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! З Новым годом! З Новым годом! З Новым годом! Першага снежня ў эфіры аб'ектыў. Мяне завуць Александр Пуціла. Добрый вечар. Сёння апошні дзень 2021 года. Надыходзіць новы 2022. І вось пра што мы распавядзем у выпуску. Новы год все актыўней крочыць па планеце. Лукашенко шкодзіць эканоміцы. 21 год был апошнім годам, калі ён яшчэ давёў да павышэння сярэдняй заработнай платы і пенсіі. Акадэмія кіравання. Мы ўпэўнены, што крах дыктатуры непазбежны і працягне змагацца да перамогі. У Беларусі яшчэ толькі рыхтуюцца адкаркаваць шампанскае, а шмат дзе яго ўжо выпілі. І гэты момант, Новы год, ужо сустрэлі жыхары Аўстраліі, Новай Зеландыі, Японіі, Кітаю, Індыі, усходу Расіі. Назіраем, як Новы год крочыць па планеце разам з Ірынаю Драфійчук. Адны з першых у свеце, як звычайна, сустрэлі Новы год новазеландцы. Замест традыцыйнага феерверку, адмененага праз ковід, пачатак 2022 адзначылі светлавым шоу на мосце праз гавань і на тэлевежы Sky Tower у самым буйным горадзе краіны Оуклендзе.
Але першыя Новы год сустракаюць не ў Новай Зеландыі. Жыхары акіянскіх выспаў Самоа і Кірыбаці адкаркавалі шампанскае яшчэ 8 гадзінаў таму. Святкаванне Новага года першымі ў свеце. Такое было адно з перадвыбарчых абяцанняў кандыдата на прэзідэнты Кірыбаці амаль 20 гадоў таму. Першы сямейны феерверк у Сіднеі запусцілі о 9 вечара для таго, каб дзеці не мусілі чакаць поўначы. А каб паглядзець на слынны навагодні феерверк Сіднею, светлавое шоу з выкарыстаннем больш як 80 000 адзінак піратэхнікі, месцы для назірання ахвотныя занялі яшчэ раніцай. Насамрэч мы думаем, што гэта ідэальнае месца. Адсюль відаць мост, сіднейскую гавань і оперны тэатр. Мы вырашылі прыехаць вельмі рана, каб быць пэўнымі, што зоймем найлепшае месца. Мы зрабілі гэта, і мы вельмі шчаслівыя. У Аўстраліі фіксуюць пік пандэміі каранавіруса. А Сідней найбольш з аўстралійскіх гарадоў пацярпеў ад хвалі омікрону. Але кіраўнік штату Новы Паўднёвы Уэльс заахвоціў цешыцца святам пасля леташніх абмежаванняў. Китайцы Новы год, як звычайна, адзначаюць двойчы. 1 лютага распачнецца 4720 ці год вадзянога тыгра, а 2022 год яны сустракаюць разам з усёй планетай. 2022年即将到来。 У шэрагу краінаў Новы год звязаны з дадатковымі абмежаваннямі. Так улады Парыжу увялі масачны рэжым на адкрытым паветры і адмянілі традыцыйны феерверк на авеню де Шанс-Элізе. Не будзе і феерверку ў цэнтры Лондану. У Нью-Йорку дазволеную колькасць наведнікаў на пляцы Таймс-сквер скарацілі ў 4 разы. А ў Мадрыдзе, дзе яшчэ чакаюць надыходу Новага года, рэпетыцыя адбылася ўжо ўчора. Яе зладзілі, каб спраўдзіць працу гадзінніка і захады бяспекі перад сапраўдным святкаваннем. Хоць ёсць абмежаванне, бо існуе кантроль доступу і прапускная здольнасць, але мы насамрэч не хацелі прапусціць гэтыя імпрэзы. Мы пастараемся атрымаць ад гэтага як мага больш задавальнення, хоць і з вялікай асцярожнасцю. Мы маем толькі адно жыццё. Бой гадзінніка, дыстанцыя і маскі ўсё сапраўднае, і толькі замест традыцыйных вінаградзінаў, што з'ядаюцца пад адлік часу, цукеркі. Менш як праз 5 гадзінаў да Іспаніі дойдзе сапраўдны Новы год. Завершыцца ж святкаванне, абышоўшы праз Еўропу і абедзве Амерыкі ўсю планету, зноў на Самоа, толькі ў іншай яго частцы, усходняй. Ірына Дарафейчук, Белсат. Альтэрнатыўнае віншаванне беларусаў ад кіберпартызанаў. На ўзламаным раней YouTube-канале Акадэміі кіравання пры прэзідэнце размясцілі зварот да суайчыннікаў. Пры гэтым за першыя паўгадзіны відэа набрала столькі праглядаў, што зрабілася трэцім паводле папулярнасці і першым паводле колькасці лайкаў ролікам на афіцыйным канале Акадэміі. У 2021 годзе супраціву атрымаліся кібератакі. Мы паспяхова атакавалі прадпрыемствы, аб'екты карнікаў, раскрылі іх твары, узламалі магчымыя базы. Таксама трэба азначыць акцыі фізічнага ўздзеяння. Значная колькасць акцый на чыгунцы, знішэнне транспарту і інфраструктуры рэжыму, высокатэхналагічныя аперацыі з дронамі. Усе ўбачылі, што рэжым баіцца беларускага народу. Мы паказалі, што беларусы – нацыя смелых партызан, гатовых змагацца за сваю мару, свабодна жыць у суверэннай і справядлівай дзяржаве. Гэта толькі частка віншавання ад кіберпартызанаў. Зайдзіце на YouTube-канал Акадэміі кіравання. Там вы ўсё пабачыце цалкам. Прэзідэнты Расіі Владзімір Пуцін і ЗША Джо Байден правялі тэлефонную размову. Прадмет абмеркавання ультыматум Масквы да Вашынгтону і НАТО. Крэмль патрабуе спыніць прасоўванне альянсу на ўсход. У выпадку ўварвання расійскіх войскаў на Ўкраіну Байден зноў прыгразіў беспрэцэдэнтнымі санкцыямі. Пуцін паабяцаў разарваць дачыненні з Захадам, калі той заступіцца за Ўкраіну. Якую пазіцыю зойме Менск у выпадку абвастрэння расійска-беларускага канфлікту ў матэрыяле Антона Каменскага? Тэлефонная размова прэзідэнтаў Расіі і ЗША доўжылася каля гадзіны. Ініцыятарам яе выступіў Владимир Путин. Приветствую вас, господин президент. Президент Байден четко заявил о том, что США не намерены размещать на Украине ударное наступательное вооружение. Калі Расія працягне нагнетаць канфлікт з Украінай, Захад адкажа беспрэцэдэнтнымі санкцыямі, папярэдзіў Джо Байден. Путин прыгразіў разрывам дачыненняў. Я же уже говорил, поставить ракетные системы где-нибудь на Украине. 4-5 минут подлетного времени до Москвы. Но куда же нам теперь двигаться-то? Перамовы міжведамасных дэлегацый России и США пройдут 10 студзеня ў Женеве. Россия уже де-факто стала просто такой достаточно заурядной региональной страной, а вот в Кремле с этим не могут смириться, и поэтому, вот, говоря жаргонным языком,
бросают понты, выкатывают предъявы Вашингтону и блоку НАТО. Дачыненні паміж Масквой і Захадам прыкметна абвастрыліся пасля перакідання да мяжы з Украінай да 100 тысяч расійскіх вайскоўцаў. Захад асцерагаецца расійскага ўварвання на украінскую тэрыторыю. Сёлета Крэмль ужо другі раз сцягвае войскі да межаў суседняй дзяржавы. Расследовальніцкая каманда Conflict Intelligence Team лічыць, што да эскалацыі не назіраецца і фіксуе скапленне расійскай тэхнікі ў новых і ўжо вядомых палявых лагерах уздоўж украінскай мяжы. А Міністэрства абароны Расіі паведамляе, што абсталёўвае новы палігон у Крыме. Аднак Украінская рада нацыянальнай бяспекі і абароны заяўляе, што пагрозы не бачыць. Великого вторгнення. Наши специалисты говорят, что глобального уварвання на территорию нашей краины Россия на сегодняшний день здійснить не может. Александр Лукашенко, які неаднаразова заяўляў, што гатовы памерці за Маскву, сцвярджае, што Беларусь нельга разглядаць у адрыве ад таго, што адбываецца ў суседніх краінах. Ён нават попрасіў Пуціна правесці супольныя вучэнні. Предлагали мы проведем в начале года, там военные согласуют. В марте, в феврале, не знаю, когда они решат. Палітолог Валерый Карбалевич допускае, што ў выпадку ўзброенага сутыкнення Расіі і Украіны беларускія ўзброеныя сілы так ці іначай возьмуць у ім удзел. Я думаю, что белорусские войски все ж не станут переходить, скажем так, белорусско-украинскую межу. Некие іншыя дзеянні, магчыма некая там теоретично, стрельба з белорусской территории. Особливо, коли будет оттуль стрельба, да, такое я не выключаю. На думку палітолага, Расія можа выкарыстоўваць беларускія аэрадромы, але вось шырокамаштабны наступ з тэрыторыі Беларусі малаверагодны. Гэтаму перашкаджаюць балоты на украінска-беларускай мяжы. Антон Каменскі, Белсат. Но без колкіх навінаў, на жаль, не абысціся і сёння. Стала вядома, што вядомую актывістку Ніну Багінскую затрымлівалі і адвозілі ў псіхіятрычны цэнтр у Навінкі у ейны юбілей. Напярэдне легенда нацыянальнага руху адзначала 75-годдзе. На свае народзіны спадарня Ніна выйшла на вуліцы Менску з плакатам «Свабоду палітвязням». Они выкликали хуткую допомогу, занесли в Новинки. В Новинках меня не первый раз. Дали мне только паперку подписать, что я не отчуваю потребности лечения, что я психично здоровый человек. Я села на 18-й автобус и приехала до хаты. Так само міліцыянты склалі на Ніну Багінскую адміністратыўны пратакол. Спадарня Ніна патлумачыла гэта так званым сілавікам, што напярэдадні быў юбілей, і ў палітвязня Паўла Северынца, які, як мноства людзей, сядзіць за кратамі за свае перакананні, а таму неабходна патрабаваць іхнага вызвалення. Мінае год ваеннага камунізму, калі кіраванне эканомікаю вялося не з камерцыйнымі, а з ідэалагічнымі мэтамі. Гэтак акрэсліў 21 год эканаміст Ярослав Романчук з рэмаркаю, што сёлета эканоміцы рэжыму моцна дапамог небывалы попыт на сусветным рынку. Беларусь прадала назапашаную ў першы год пандэміі прадукцыю і валютная выручка, і яе ўзмацніла рубль. Эканамічнае дасягненне гэтага года ў матэрыяле Юліі Цяльпук. Ранішнія чэргі рассмакталіся, а з імі і некалькі соцень рублёў зніклі з гаманца. Першую сотню ўкінулі ў навагоднюю вячэру, другую ў святочныя строі, трэцюю ў падарункі блізкім. Асартымент пад Новы год вырас разам з попытам і інфляцыяй. Апошняя афіцыйна на 10%. Фактычна для таго кошыку, які спажываюць бюджэтнікі, ў 2 разы больш. Так што інфляцыя з'ядала доходы, з'ядала набыўную вартасць, з'ядала зберажэнні. Зноў ты людзі, якія атрымалі грошы на рублёвых дэпазітах, безумоўна, не кампенсавалі інфляцыю. На дэпазітах беларусаў у 2021 годзе захоўвалася каля 8 мільярдаў рублёў у эквіваленце, якія падтрымлівалі устойлівасць банкаўскай сістэмы. Рубель, які цягам года нават вырас у адносінах да долару, выклікаў давер больш, чым у траціны насельніцтва, паводле Ярослава Романчука. Прагнозы Сусветнага банку, зробленыя на пачатку года, бадай упершыню не спраўдзіліся. Замест падзення на 2,2 валавы ўнутраны прадукт краіны вырас прыблізна на такі ж адсотак. Цуд у выглядзе 35% росту экспарту здарыўся дзякуючы пасляковіднаму попыту на сусветных рынках, кажа экспертка. Не хапала гэтых прадуктаў, таму экспарт рос, і паміж гэтых прадуктаў, па-першае, гэта драўніна,
Цэны на якую ў гэтым годзе раслі на сусветным рынку аж у некалькі разоў. Таксама гэта былі металы і калійныя ўгнаенні, якія выраслі ў гэтым годзе. І можна казаць пра тое, што гэта не заслуга рэжыму. Парушаючы правы і свабоды беларусаў, Лукашенко эканоміцы адно нашкодзіў. Задзеялі эканамічныя і сектаральныя санкцыі супраць прадпрыемстваў фінансістаў рэжыму. У спісе флагманы айчыннай вытворчасці нафтапрадуктаў, калійных і азотных угнаенняў. Каб укрыць схемы абыходу, абмежаванняў Белстат схаваў трэцюю частку эканамічных звестак. Пазітыўныя дадзеныя публікуе своечасова. 21 год быў апошнім годам, калі ён яшчэ давёў да павышэння сярэдняй заработнай платы і пенсіі. Наступным годзе ўсё гэта адыграецца высокімі тарыфамі, новымі падаткамі на кватэры, на новыя тавары, пагаршэннем налогавага стану для прадпрымальнікаў. Так што жадаючых зарабляць грошы і рабіць бізнес у Беларусі будзе значна менш. Артём Моладаў з тых, хто ўжо з'ехаў, колішні гомельскі бізнесовец, сярод стваральнікаў асацыяцыі беларускага бізнесу ў Киеве, кажа, падтрымліваць будзе каго. Режим не знает, откуда брать деньги на содержание там армии и всего остального. Когда предприятия не работают, они видят просто, где есть деньги и пытаются просто выжать последнее. З вышыні сённяшняга дня эксперты абяцаюць эканоміцы запавольванне. У годзе 2022 інфляцыя пойдзе ўгару, рубель згубіць часовую стабільнасць, а выдаткі бюджэту на сацыяльныя патрэбы зменшацца. На фоне далейшага росту доходаў дзяржаўна-сілавога апарату. Супраць шараговага грамадзяніна спрацуюць і контрсанкцыі Менску. В результате этих запретительных мер административных, по сути дела, будет замещаться более качественная, более дешевая продукция, менее качественная и более дорогой. Сярод пастак наступнага года могуць аказацца і зберажэнні ў рублях. Ёсць такі спецыяльны фонд, які нібыта гарантуе ўсе дэпазіты, але мы ведаем, што ўжо улады пачалі ужываць гэты фонд у другіх накірунках. Асобе, якая ўтрымлівае ўладу, сёлета ўдалося атрымаць у Расіі ў 4 разы меншую, чым сусветная цану на газ. $130 за 1000 кубаметраў. Аднак да яе дачэплены палітычны рахунак у выглядзе інтэграцыйных дамоваў, пад якімі на лета давядзецца ставіць подпіс. Уважаемый Александр Григорьевич. Хоць 12 месяцаў таму эксперты цвердзілі, што падпісанне дарожных мапаў непазбежнае ў годзе, з якім развітваемся. Юлія Цяльпук, Белсат. Шмат такія нашыя суайчыннікі гэты Новы год вымушана сустракаюць не дома, а за мяжою. Сярод іх і магілёўцы Александр з жонкаю Ксеніяй, а таксама іхныя новыя сябры з Менску Віталь і Вольга. Нашыя суайчыннікі не былі знаёмыя да мінулага лета, а цяпер разам святкуюць у Беластоку. Акрамя стала і ўпрыгожванняў у нацыянальных колерах, нашыя суайчыннікі падрыхтавалі і феерверк, які запусцяць о 21:34 польскага і о 23:34 адпаведна беларускага часу. Ну а затым, вядома ж, супольны прагляд выступу Святланы Ціхановскай. Жизнь распорядилась так, что в этом году мы встречаем Новый год в чужой стране, ну, чужой, наверное, неправильно, в дружественной нам стране. Мы каждый Новый год встречали дома и не в какой другой стране, а в Беларуси. И вот действительно этот Новый год. И даже неизвестно, где мы будем в следующем году. Хотелось бы у себя. Мы белорусы, и мы будем встречать Новый год в наших национальных цветах. Так же, как и не возникает вопроса, как украшать елочку. Ну да, да. Елочка второй год выглядит вот примерно вот так. Столовый декор то же самое. Поэтому, к сожалению, раньше мы, наверное, не придавали значения нашим национальным символам, национальным цветам, но лучше поздно, чем никогда. Нация переродилась. Солидарность, она так всех раскрыла, объединила, что ты так себя уютно чувствуешь в компании людей, которых действительно ты мог не знать. Я надеюсь, что в новом году Беларусь станет свободной, и люди не забудут, что
белорусам нужно быть вместе, да, всем людям нужно быть вместе. Это, наверное, как да, с детства прутик, да, один прутик легко сломать, а вот если ты возьмешь веник, то ты его не сломаешь. Поэтому нам нужно стать таким хорошим веником, который да, и вымести всю нечисть. На всех белорусов есть одно единственное желание. Оно не исполнилось, к сожалению, за этот год. Ну, мы надеемся, что оно исполнится в этом году. Не буду жадаць вам весяліцца, але прашу вас, не здавайцеся, не страчвайце веры і надзеі. Гэткімі словамі беларусаў прывітала старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонка Сурвіла. Таксама цёплыя словы зычэнняў, моцнай веры прагучалі ад беларускіх дыяспараў з розных куткоў зямлі. Далучаемся да гэтых віншаванняў і мы. Родныя нашы беларусы. Беласток віншуе з Новым годам і калядамі. Мы ведаем, як цяжка зараз у Беларусі і якія сумныя гэтыя святы. Але памятайце, што ваш боль – наш боль, і вашая радасць – наша радасць. Мы разам, і салідарнасць для нас не пусты гук. Мы робім і працягнем рабіць усё тое, каб наблізіць перамены. Мы ганарымся кожным беларусам, у сэрцы якога жыве праўда, справядлівасць, надзея і дух барацьбы. Мы віншуем вас з Новым годам і ад усяго сэрца жадаем, каб наступны Новы год беларусы сустрэлі на радзіме, сярод сваіх блізкіх, родных, здаровых, шчаслівых і вольных. З Новым годам, родныя! Жыве Беларусь! Дорогие белорусы, мы, белорусы Америки, віншуем вас с калядами и Новым годом. Зычым вам здоровья, кахання, добробыту и кожному белорусу особисто воли, перамоги, радости збыцця мар и надей. Хаця мы за шмат тысячаў кіламетраў ад вас, усё ж таки мы побач, мы разом. Я хочу пожелать всем белорусам, чтобы они следующий Новый год встретили дома со своей семьей в тепле и в уюте. Хорошее пожелание. Спасибо, Снегурочка. А сейчас новогоднее чудо. Раз, два, три. Ёлочка, гори. И Новым годом! И живе Беларусь! Уважаемые белорусы, я хотел бы поздравить вас с Новым годом, пожелать вам всего того, что мы, честные люди, желаем друг другу. И сказать, что несмотря ни на что, не унывайте, и мы победим. Саша выйдет. Вельмі хочацца наступны год сустрэць дома. Вельмі хочацца, каб мы здолелі аб'яднацца і перамагчы все тое зло, якое пануе на нашай зямлі. З Новым годам, родныя мае людзі! Моцы вам, сіл і заўсёды памятаеце, жыве Беларусь! Жыве вечна. Ну што ж, у гэтым аб'ектыве, у гэтым годзе вся інфармацыя, але раю заставацца з Белсатам. Об 11 на YouTube-канале Белсат Лайв распачнецца наш навагодні вечар, а за 15 хвілінаў да апоўначы. Віншаванне ад Святланы Ціхановскай на канале, яшчэ раз падкрэслюю, Белсат Ньюс. І віншую вас з ужо блізкім Новым годам, зычу толькі добрых навінаў.
У навагоднюю ноч кожны з нас пра нешта марыць, і кожны чакае цудаў. Моя галоўная мара – гэта... Адны з іх здзяйсняюцца хутка, а здзяйснення некаторых мы чакаем вельмі доўга. В Новым годзе я мару Нечаканым чынам тая ноч запомнілася на ўсё жыццё. Каляда, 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 эй, каляда, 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 эй. Зорачки, вось мае матулі ў залатых кашулях. У навагоднюю ноч загадай сваё самае вялікае жаданне.